Адпрацоўка ўзаемадзеяння экстранных службаў, павышэнне ўзроўню гатоўнасці да надзвычайных сітуацый і інфармаванне насельніцтва пра правілы паводзін падчас пажару. У адзіны дзень бяспекі пляцоўкай маштабных тактыка-спецыяльных вучэнняў стаў Віцебскі дзяржаўны тэхналагічны універсітэт. Па легендзе, у бібліятэцы ВНУ адбылося ўзгаранне. Агонь пачаў распаўсюджвацца, ёсць пацярпелыя. Плошча ўзгарання амаль 400 квадратных метраў. Неабходна знайсці і выратаваць людзей, арганізаваць эвакуацыю. У ліквідацыі умоўнай надзвычайнай сітуацыі задзейнічаны каля сотні ратаўнікоў і 18 адзінак пажарнай тэхнікі. Акрамя таго, медыкі, праваахоўнікі, электрыкі, спецыялісты Чырвонага крыжа. Усяго падчас вучэнняў з будынка універсітэта эвакуіравалі больш за 700 чалавек. Месца для правядзення заняткаў супрацоўнікі МНС выбралі не выпадкова. Здесь недавно был, скажем так, пожар, возгорание, поэтому в качестве практического примера и практической какой-то отработки действий персонала при возникновении пожара, студентов в том числе, мы выбрали именно этот объект. На сегодняшний день мы справились, пожар потушен в максимально короткие сроки, все пострадавшие были обнаружены, эвакуированы, спасены, переданы бригадам скорой помощи. Все действия, они направлены именно на обучение. Вучэнні з эвакуацыі ў адзіны дзень бяспекі прайшлі па ўсёй краіне. У месцах масавага знаходжання людзей размясціліся інтэрактыўныя пляцоўкі, арганізавалі трэнінгі і майстар-класы, каб навучыць элементарным правілам бяспекі дома, на працоўных і ў грамадскіх месцах.